За гэты час нямала адбылося, і дзеткі нарадзіліся ў сям'і, і шмат павандраваць вам давялося па нашай белай і святой зямлі. А вы заўсёды з вераю прымалі усё, што адкрываў жыццёвы лёс, і новы дзень з малітвы пачыналі, з падзякі за багацце, што ў вас ёсць, за радасці, за смутак, за цярпенне, за сілы зноў працягваць добры шлях, за кожнае цудоўнае імгненне, за дабрабыт дамашні ваш ачах. І сёння маладая зяе дата, як сонейка нам цёплы погляд ваш. Здароўя, Божай міласці, са святам, Айцец Валерый, добрый пастырь наш.